Чаму радасць Лукашэнкі была вельмі нядоўгай? Што здарылася з унікальным беларускім прадпрыемствам, а таксама, які незвычайны спорт вельмі разлаваў Рыгора Азаронка? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко сочыць за чыноўнікамі з нябёсаў. Сёння ён на верталёце аглядаў палі ў мінскім раёне і застаўся вельмі незадаволены. Ужасное впечатление. Я не скажу, что там катастрофа, как в Гомельской области у тебя, но это не Минского района земли. Здесь все должно быть вылизано вот как у него эти поля. Это плохо. Пасля Лукашенко незразумела, на што з'еў зерне рапса і традыцыйна павучыў сваіх чыноўнікаў працаваць, а таксама асадзіў іх, пачуўшы зварот спадар. Что тебе рапс дает в этом году? Господин президент, рапс планируем закончить уборку. Ну ты меня 50... господином не величай, а то у меня от этого господина ничего нет. Дарэчы, звярніце ўвагу, што чым далей, тым больш дзіўнымі становяцца строі Лукашэнкі. Цяпер у яго новая дзіўная кашуля. Гэта нейкі гібрыд той самай кашулі ў міліцэйскім стылі і курткі бомбера. Перад сваімі палётамі Лукашенко падпісаў новае распараджэнне, прысвечанае разбору праблем, якія нарабіла стыхія. Цікава, што ён зноў даў паслабленне энергетыкам, і цяпер усе населеныя пункты мусяць быць падключаныя да электрычнасці не пазней за 1 жніўня. Акрамя таго, падобна, што разграбаць праблемы будуць бюджэтнікі, бо ў дакуменце ёсць даручэнне аблвыканкамам прыцягваць грамадзян да правядзення работ па ўборцы тэрыторый і аднаўленню будынкаў. На мінулай нарадзе, нагадаем, Лукашенко заяўляў, што наступствы урагану мусяць разбіраць і звычайныя гараджане, і зняволеныя калоніі, у тым ліку і палітычныя. Мобилизовывайте население. И я уже говорил министру внутренних дел, он подключится, он знает, у нас больше 20 тысяч сидельцев. И так называемые политзаключенные. Туда, на просеку. Помогите стране. Так что, если надо, говори. И горожан, и особенно этих дармоедов. Праўда, у распараджэнні канкрэтна пра прымусовую працу зняволеных ужо не гаворыцца, але ж магчыма, тут той самы выпадак, калі словы Лукашэнкі важнейшыя за яго дакументы. Дарэчы, прыглядаваць за выкананнем гэтай каманды будуць сілавікі. Адказнасць усклалі на камітэт дзяржкантролю. Сумная і вельмі паказальная гісторыя аднаго беларускага завода. У Віцебску ёсць унікальнае прадпрыемства пад назвай «Візас». Яно займаецца вытворчасцю станкоў для вырабу і завострывання любога рэжучага інструмента. Гэта быў адзіны ў СНД такі вытворца, чыю прадукцыю пастаўлялі як у найбуйнейшыя прамысловыя прадпрыемствы Беларусі, так і ў дзясяткі іншых краін. І варта адзначыць, што гісторыя прадпрыемства налічвала больш за 120 гадоў. Яго заснавалі яшчэ ў 19 стагоддзі, аж у 1897 годзе. Але ж апошнія гады сталі для «Візаса» у самым прамым сэнсе апошнімі. Цяпер унікальны завод збанкрутаваў. Па стане на пачатак 24-го года ў штаце было ўсяго 2 чалавекі, а даўгі прадпрыемства склалі больш за $2 мільёны. Атрымаць адказ на пытанне, хто ж давёў завод да такога стану, нам дапамогуць лічбы. Амаль 99% акцый «Візаса» знаходзіцца ў руках беларускай дзяржавы, а асноўны акцыянер прадпрыемства – Беларускі дзяржаўны камітэт па маёмасці. Нядоўгая радасць Лукашэнкі, альбо кароткая гісторыя, як тое, што выглядала яго перавагай, у выніку стала яго слабым месцам. Гаворка тут зноў ідзе пра напружаную сітуацыю на беларуска-польскай мяжы. І цяпер выданне Bloomberg выпусціла цікавы матэрыял пра візіт польскага прэзідэнта Дуды ў Кітай. Па іх звестках, польскі бок не проста скардзіўся на сітуацыю з мігрантамі, а адкрыта прыгразіў Сі Цзіньпіню абарваць чыгуначны транзіт кітайскіх тавараў у Еўропу праз Беларусь, калі той не паўплывае на рэжым Лукашэнкі. Тым самым Польшча намацала стратэгічную уразлівасць і Кітая, і Беларусі, бо пасля перамоваў поток мігрантаў на мяжы рэзка скараціўся. Крыніцы Блумберга адзначаюць, што праз вайну ва ўкраіне Беларусь стала адзіным асноўным чыгуначным шляхам кітайскіх тавараў у Еўрасаюз, а цяперашняя нестабільнасць у Чырвоным моры за атак хусітаў толькі ўмацавала транзітную ролю Беларусі. Гэтая тэндэнцыя радавала Лукашэнку, бо давала яму магчымасць кампенсаваць амаль поўную залежнасць Беларусі ад Расіі ў галіне
таннай энергіі і крэдытаў. Па інфармацыі журналістаў, толькі ў першым квартале 2024 года аб'ём чыгуначных перавозак кантэйнераў з Китая праз Беларусь павялічыўся ажно на 89%. Але радасць Лукашэнкі хутка скончылася, і цяпер ён стаіць перад няпростым выбарам, бо варыянты ў яго так сабе. Ці пайсці на прынцып, праігнараваць усе патрабаванні палякаў, але атрымаць закрытыя межы і разлаваць гэтым вельмі патрэбны яму Кітай, ці адпусціць палітвязняў і спыніць мігрантаў, але ж гэта будзе ўспрынята ягонымі жа паплечнікамі як правал і рашэнне прагнуцца перад захадам. Тым часам сярод беларускіх чыноўнікаў з'явіўся двайнік Лукашэнкі. Гаворка ідзе пра кіраўніка Гомельскай вобласці Івана Крупко. Як заўважыла выданне «Флагшток», апошнім часам Крупко ўсё больш і больш капіруе Лукашэнку. У чыноўніка пачалі з'яўляцца фотаздымкі сярод каласоў, такія самыя, як у яго начальніка. Таксама па прыкладзе Лукашэнкі Крупко пад наглядам тэлекамер пакатаўся за рулём камбайна. Пераняў чыноўнік і любоў да хакею, і нават паказальны ўдзел у суботніках у камуфляжнай форме. Ну і урэшце рэшт, проста паглядзіце, як Крупко слухае справаздачы сваіх падначаленых. Карцінка таксама вельмі нагадвае фота і відэа з нарадаў Лукашэнкі, толькі маштабы, канешне, больш дробныя. Ёсць і яшчэ адна агульная дэталь. Гэта выкарыстанне рускай мовы, але з заўважным беларускім акцэнтам. Праўда, у сваіх прамовах, у адрозненне ад Лукашэнкі, яго гомельскі двайнік выглядае чамусьці вельмі перапалоханым. Вот уже 3 суток совместными усилиями спасателей, энергетиков, лесников, строителей, работников жилищно-коммунального хозяйства, сотрудников внутренних дел и многочисленных добровольцев Гомельская область борется с последствиями стихии. Спевака, які пастаянна ўдзельнічаў у праўладных канцэртах, цяпер будуць судзіць за пратэсты. Гаворка ідзе пра 47-гадовага Руслана Мусвідаса, шматгадовага саліста нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра імя Міхаіла Фінберга. Яшчэ зусім нядаўна Мусвідас быў у журы музычнай перадачы на БТ і выступаў на лукашэнкаўскіх канцэртах. Спяваў ён і на выбарах. У адзіны дзень галасавання 25 лютага 2024 года Мусвідас выступаў на адным з выбарчых участкаў Мінска. Ён сам хваліўся гэтым у соцсетках і заклікаў людзей галасаваць. Вядомы нават ганарар спевака. За выступ у дзень выбараў ён атрымаў 1600 рублёў. Цяпер жа Руслан знаходзіцца на лаве падсудных. Яго вінавацяць па народным 342 артыкуле, а гэта ўдзел у пратэстах. Спеваку пагражае арышт, хімія ці нават калонія тэрмінам аж да 4 гадоў. Дзікая гісторыя адбылася ў Салігорску. Там жанчына выкінула сабаку з 9-го паверха. Вядома, што сабака пароды чхуахуа з'явіўся ў сям'і 8 гадоў таму. Праўда, і гадаванец аказаўся з характарам, і гаспадыня яго асабліва не выхоўвала. Пасля сабаку наогул аддалі 80-гадоваму дзядулю. Маўляў, часу на догляд за гадаванцам не хапала. І вось калі жанчына ў чарговы раз прыйшла ў госці да свайго пажылога бацькі, якому аддалі сабаку, то мужчына пачаў скардзіцца. Маўляў, ад жывёлы пастаянна кепскі пах і ўвогуле бруд. Тады жанчына, нядоўга думаючы, схапіла сабаку, падышла да адкрытага акна і выкінула чхуахуа на вуліцу з 9-го паверха. Відавочцамі гэтага сталі альпіністы, якія праводзілі монтажныя работы па акультурванні фасада дома. Шакаваныя убачаным, яны спыталі ў жанчыны, якая выглянула з акна, навошта яна гэта зрабіла, а ў адказ пачулі фразу пра тое, што сабака жанчыну проста дастала. Пасля сведкі здарэння паведамілі пра ўсё ў міліцыю. Жанчына паспела спусціцца на вуліцу, забраць цела жывёлы і схавацца, але ўсё ж асобу падазраванай удалося ўстанавіць, і салігарчанку затрымалі. Цяпер яе чакае суд, а пасля штраф альбо арышт. Бяда адбылася ў Ляхавічах. Там 18-гадовая дзяўчына пераязджала чыгуначныя шляхі на ровары. Яна была ў навушніках і не заўважыла, што да яе набліжаецца цягнік. Выпадковыя мінакі пачалі крычаць, каб папярэдзіць дзяўчыну, але праз навушнікі яна іх проста не пачула. У выніку здарэння дзяўчына загінула пад коламі цягніка. Улады канфіскавалі амаль 300 машын і 70 аўтобусаў. Гэтым пахваліўся прадстаўнік Мінтранса Андрэй Гладкі. Канфіскацыі сталі вынікам барацьбы з нелегальнымі перавозчыкамі. За гэта улады ўзяліся пасля жорсткай аварыі з удзелам маршруткі пад Смалявічамі ў лютым 23-го года, у якой загінулі 13 чалавек. Цяпер жа, па словах чыноўніка, дзейнасць нелегальных кіроўцаў практычна спыненая. Паводле яго слоў, перамогі ўдалося дамагчыся якраз дзякуючы канфіскацыі транспарту да рашэння суда. Сёлета улады канфіскавалі каля 280 легкавікоў і каля 70 аўтобусаў, якія займаліся незаконнымі перавозкамі пасажыраў.
Ва ўкраіне заявілі пра атаку беларускіх хакераў на рэсурсы органаў мясцовага кіравання. Паведамляюць пра атаку хакерскай групоўкі UAC 0057, якую цікавілі дакументы, звязаныя з фінансава-эканамічнымі паказчыкамі, падаткаабкладаннем і рэформамі органаў мясцовага самакіравання. Гэтая хакерская група звязаная з беларускімі вайскоўцамі. Перад пачаткам расійскага ўварвання ва ўкраіну менавіта яна ўзяла на сябе адказнасць за атаку 14 студзеня 2022 году. Тады на сайтах украінскіх урадавых устаноў з'явіліся паведамленні з пагрозай украінцам, цытата, «баяцца і чакаць найгоршага». Раней беларускія хакеры ў інтарэсах Расіі атакавалі таксама Літву, Латвію і Польшчу. Тым часам ва ўкраіне прынялі незвычайнае рашэнне. У Кіеўскім нацыянальным універсітэце імя Тараса Шаўчэнкі вырашылі аднавіць вывучэнне беларускай мовы. Як кажа рэктар установы Владзімір Бугроў, цытата, «беларуская мова не з'яўляецца толькі мовай самаабвешчанага прэзідэнта Аляксандра Лукашэнкі. Гэта мова беларускага народа, ваяроў беларускіх фармаванняў, якія ў складзе ўзброеных сіл Украіны змагаюцца за свабоду і незалежнасць і для Украіны, і для сваёй бацькаўшчыны». Канец цытаты. Пра тое, што беларуская мова і літаратура зніклі з праграмы навучання ў Інстытуце філалогіі Кіеўскага нацыянальнага універсітэта, стала вядома восенню 23 года. Бугроў тады назваў гэтае рашэнне эмацыйным крокам. Было весела ўсім, акрамя Рыгора Азаронка. У Віцебску прайшоў незвычайны турнір па хобі-хорсінгболу. Калі коратка, то гэта як звычайны футбол, толькі гульцы ў ім скачуць на цацачных канях. Відэа з гульні выклаў мясцовы гумарыст Эдуард Буевіч. Ролік разляцеўся па садсетках і павесяліў гледачоў. Відос дайшоў нават да Азаронка, які, праўда, адрэагаваў на такія забаўкі нянавісцю і мацюкамі. Прапагандыст пажадаў, цытата, каб Гасподзь знішчыў гэты дух тупога рабскага сляпога пераймання. Канец цытаты. Нядаўна Мінск, а цяпер Пінск. Беларускае надвор'е працягвае здзіўляць, і сёння ахвярай залевы стала Палессе. Усё класічна. Замест некаторых вуліц разліліся рэчкі, а месцамі вада даходзіла аж да калена. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.